О. О. Куды ж ты глядзеў, стары? Каб цябе мядзведь задраў. Бог помощь, ребята. Косці адны, спрацаваўся зусім. Эх, есці няма чаго. Дармавому каню у зубы не глядзяць. Не бойся, стары, усё будзе, як мае быць. Пікнуць не паспееш. А каб ты ведаў сілу маю, дык лапы свае схаваў. Брэшаш. Будзем мерацца. Давай. Спачатку ты. Ваду дастаць не штука. Вось агню здабыць. Не тым галава прыгожа, што на ёй, а тым, што ў ёй. Ну, звереть можна. Няўжо ў маёй галаве гэтулькі добра? У кожнай галаве нешта ёсць. Да не ўсе ёй карыстацца ўмеюць. А як жа маёй карыстацца? А, разганіся. Ты галавой аб дрэва. Што ў ёй ёсць, то і вываліцца. Дзе харч забыў? Касалапы! Мазгі трэба мець, касавокі, тады сыты будзеш. А у цябе тут пуста. Дзе ж іх возьмеш? Да каня схадзі, можа, ён і пазычыць. А ў яго не галава, а скарбніца. Касалапаму харч даў? А мне воўчая сыть. Шкадуеш? Хто словы чароўныя ведае, той і мае. Ты мне зубы не загаворвай. Пачытай, калі ласка. Заўсёды сыты будзеш. А? Ну. Жартаваў воўк з канём, ды у жмені зубы панёс. Загаварыў, такі ён мне зубы, а? Цэлыя. Цэлыя, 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 цэлыя. Нехта ў лесе здох, што воўк у добрым гуморы. Хораша на свеце жыць, рыжая, калі зубы цэлыя. Дзе ж ты гэткага розуму набраўся, га? Конь пазычыў. У яго галава. У, палата. Вось чаму вы, траваедныя, сыцей за нас, драпежнікаў, жывіце? Таму што не ганарыстыя мы. А ці не параіш, як нам, звярам ад гэтай ганарыстасці збавіцца? Ну, робіцца гэта проста. Трэба мяхі занесці на млын, збожжа змалоць. Дзе сіла не бярэ. Трэба розумам надтачыць.